Канец 14 стагоддзя быў няпростым часам у нашай гісторыі. Складаныя ўнутраныя дачыненні, напружаная міжнародная сітуацыя вымагалі шукаць падтрымкі ў саюзе з суседнімі дзяржавамі. І выбар гэты патрэбна было рабіць Ягайлу. Каб пераадолець унутраны палітычны крызіс, Ягайла спачатку разглядае верагоднасць хаўрусу з маскоўскім княствам. Але і Ордан, і Арда зрабілі ўсё магчымае, каб гэтага не адбылося. Ягайла ўрэшце скіроўвае увагу на захад. Галоўнай праблемай польскага каралевства ў той час была агрэсіўная палітыка нямецкага ордэна. Да сярэдзіны 14 стагоддзя Польшча страціла Сілезію і Памор'е, была адрэзаная ад мора. Хаўрус вялікім княствам дазваляў аб'яднаць сілы супраць агульнага ворага. Прычыны хаўрусу двух дзяржаваў, Польшы і Літвы. Яны навідавоку першыя гэтыя прычыны. Змаганне з агульным ворагам, тэўтонскім ордэнам. Эта дзяржава тэўтонская, невялікая, але добра арганізаваная, была вельмі небяспечная. І для Польшы, і для Літвы. Яна адабрала кавалкі тэрыторыі ладныя. І ад нас, і ад палякаў. З іншага боку, Ягайла вагаўся паміж усходам і захадам. З іншага боку, гаворка ішла пра тое, куды пойдзе краіна, якім кірунку цывілізацыйным. Меўся на ўвазе таксама саюз з маскоўскім князем і прыняцце Ягайла праваслаўя афіцыйнай рэлігіяй у дзяржаве. Але ён на гэта не пайшоў, хоць праваслаўныя былі большасць у краіне. Ён пайшоў у бок захаду. Это зразумела, бо звычайна в гісторыі бяруць прыклад з мацнейшага. Расейцы, маскавіты бралі прыклад з моцных татараў. Звычаі, зброю, адзенне, нявестаў бралі. Ягайла браў прыклад з мацнейшай цывілізацыі, якая была побач заходнееўрапейскай. Вось крыжакі побач, вось палякі побач, вось венгры побач. І таму ён прыняў вельмі важнае стратэгічнае рашэнне, арыентацыю на заходнюю Еўропу. І таму мы зараз еўрапейцы. 14 жніўня 1385 года у Крэўскім замку, гэта цяпер вёска Крэва ў Смаргонскім раёне Беларусі, Ягайла сустрэўся з упаўнаважанымі пасламі польскай кароны. Вялікае княства літоўскае таксама прадстаўлялі браты Ягайлы Скіргайла, Карыбут і Лугвен, а таксама Вітаўт. Крэўская унія — складаная гістарычная падзея, у якой можна выдзеліць некалькі планаў. Найбліжшы план — это бліжэйшы. Унія, саюз двух дзяржаваў, Польшы і Літвы, дзеля змагання з агульным ворагам тэўтонскім ордэнам. Другі план — это асабістыя інтарэсы Ягайлы. Ён вырашаў свае амбіцыі кар'ерныя. І трэці план — это стратэгічная перарыентацыя краіны, Вялікае княства Літоўскае, на заходнееўрапейскую цывілізацыю. Адбылося падпісанне акта, які засведчыў аб'яднанне Вялікага княства і Польшчы. Гэты акт атрымаў назву Крэўскай уніі. Унія ад лацінскага уніо, хаўрус, задзіночанне, аб'яднанне. Паводле акту Ягайла станавіўся адначасова і ўладаром Польшчы, але мусіў выканаць некаторыя ўмовы. Сярод іх прыняць каталіцтва і ахрысціць па заходнім абрадзе сваіх падданых, якія да гэтага часу заставаліся язычнікамі. А галоўнае — назаўжды далучыць землі Вялікага княства да каралевства польскага. На гэтай падставе некаторыя гісторыкі сцвярджаюць, што тэкст Крэўскай уніі быў ужо ў пазнейшы час сфальшаваны. Ён нагадвае поўную капітуляцыю велікалітоўскага князя. Між тым, у Востравскім пагадненні 1492 года і Віленска-Радамскім акце 1401 года, падпісаных неўзабаве пасля Крэўскай уніі, нічога не сказана пра інкарпарацыю княства ў склад Польшчы. Спрэчкі наконт аўтэнтычнасці акту так званай Крэўскай уніі, апублікаванага ўпершыню ў 19 стагоддзі, пачаліся пасля таго, як эміграцыйны літоўскі гісторык Дайнаўскас у 1970-х гадах назваў гэты дакумент фальсіфікатам. І ў нас у Беларусі знайшлося
нямала прыхільнікаў такога погляду і сярод гісторыкаў, і яшчэ больш сярод аматараў гісторыі. Але трэба адзначыць, што ніхто з іх не вывучаў сам акт, не займаўся гэтай праблемай непасрэдна. А ў Польшчы на хвалі гэтай дыскусіі, пачатай Дайнаўскасам, выйшла некалькі вельмі сур'ёзных крыніцазнаўчых даследаванняў, у якіх даказваецца, што, па-першае, гэты акт быў вядомы ў 15 стагоддзі. Ён знаходзіўся у архіве ў Кракаве, і яго нават ведаў і карыстаўся ім Ян Лугаш, толькі што ён па-іншаму яго пераказаў. А недавно і ў Літве, там, дзе было найбольш скептыкаў што да аўтэнтычнасці гэтага акта, выйшла важная праца, у якой адназначна пацвярджаецца, што акт быў праўдзівы, і пячаткі, якія да яго падвешаны, гэта сапраўдныя пячаткі Вітаўта, Лугвена і Карыбута. Так што, я думаю, пытанне гэтае можа быць закрытым, і ў сапраўднасці крэўскага акту больш не трэба сумнявацца. Падпісаная унія была канчаткова зацверджана праз год, калі пасля шлюбу Ягайлы з 12гадовай каралевай Ядзвігай адбылася урачыстая цырымонія каранацыі. З гэтага часу Ягайла пачаў афіцыйна тытулавацца каралём Польшчы, вярхоўным князем Літвы і дзедзічам зямель Русі. Вярнуўшыся ў Вільню, Ягайла праводзіць абяцанае хрышчэнне Літвы. Баяры, якія прынялі каталіцтва, атрымліваюць значныя прывілеі. Ягайла стварае каталіцкае біскупства з катедрай у Вільні. Уладанні касцёла атрымліваюць поўны фінансавы і судовы імунітэт. Гэта ўсё абярнулася значнымі стратамі для праваслаўнай царквы ў вялікім княстве. Скарыстаўшы незадаволенасць праваслаўнай беларускай арыстакратыі дзеяннямі Ягайлы, Вітаўт распачынае вайну за ўладу. Заручыўшыся падтрымкай прускіх рыцараў і маскоўскага князя Васіля I, Вітаўт неўзабаве захоплівае Гародню і Наваградак, даходзіць нават да Вільні. Ягайлу было зразумела, без кампрамісу ўладу утрымаць не ўдасца. 4 жніўня 1392 года ў востраве, што на Гарадзеншчыне, паміж Ягайлам і Вітаўтам было падпісана пагадненне. Згодна з ім, улада ў вялікім княстве пажыццёва перадавалася Вітаўту. Кампраміс Ягайлы з Вітаўтам складаная рэч. Яны вельмі зацята між сабой варагавалі, у дзяцінстве сябравалі, потым зацята варагавалі. Урэшце рэшт Ягайла, як разумны палітык, быў вымушаны пайці на кампраміс з Вітаўтам і аддаў яму ўладу ў вялікім княстве літоўскім. Але цікава, Вітаўт пасля перамогі над Ягайлам не адкінуў усе ягоныя арыентацыі стратэгічныя. Напрыклад, Вітаўт падтрымаў арыентацыю Ягайлы на заходнюю Еўропу. В Градзельскай уніі 1413 года літоўскія роды прынялі каталіцтва, Вітаўт пацвердзіў прывілеі каталікам. Гэта значыць, гэты выбітны чалавек, выбітны палітык разумеў значэнне гэтага кроку, стратэгічнай арыентацыі на Еўропу. І так далей павінна быць у нашай гісторыі. Крэўская унія стала пераломным момантам для нашай гісторыі. З яе пачынаюцца блізкія стасункі з польскім каралевствам і пачатак вестэрнізацыі краю. Амаль праз 2 стагоддзі яны прывядуць да стварення Рэчы Паспалітай і ўключэння Беларусі ў абшар еўрапейскай цывілізацыі.